Добрага ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым дабраранку. Нарэшце дачакаліся! Ура! Вам не перадаць, наколькі я рада! Кася, чаго дачакаліся? Конца зімы, вядома! Ой, якое шчасце! Пачакай радавацца! Сёння апошні дзень каляндарнай зімы, а не астранамічнай ці кліматычнай. Ці не ўсё роўна якой? Галоўнае, зіме канец! А восені астранамічная зіма працягнецца аж до 20 сакавіка. І кліматычная, хутчэй за ўсё, пратрымаецца яшчэ паўмесяца. Што вы такое гаворыце? Даказваеце, што ў сакавіку яшчэ зіма? Я вам не веру, хлопчыкі. Кожны першакласнік ведае, што з 1 сакавіка пачынаецца вясна. Толькі ў календары. А надвор'е ў сакавіку амаль такое ж, як і ў другой палове лютага. Зімовае. І замаразкі бываюць. Сонца толькі часцей праглядвае. Пачакайце, хлопчыкі. Выходзіць, календару няма чаго верыць. Дарэмна я радуюся. Чаму, Кася? Радуйся каляндарнай вясне і рыхтуйся праводзіць зіму 2 сакавіка. Сапраўды, зараз масленічны тыдзень. У нядзелю спалім на вогнішчы пудзіла зімы і няхай яна адыходзіць сабе на поўнач. Ой, няхай, абедзвюма лапкамі памахай ёй услед. Хутчэй бы пайшла ад нас. Але нам яшчэ пашанцавала, сябры, бо ў некаторых мясцінах зіма працягваецца аж да чэрвеня. І дзе такое шчасце? У Арктыцы. Ляцім, паглядзіце. Суровы край. Вядома, каля паўночнага полюса як-ніяк. Сонечнае цяпло на паўночны полюс амаль не трапляе, таму там вельмі холадна. Узімку каля мінус 50, а ўлетку ў геаграфічнай кропцы паўночнага полюса 0 плюс 5. О, не пагрэйся. А яшчэ там па 6 месяцаў доўжыцца палярны нож і палярны дзень. Так, палярны дзень пачынаецца з канца сакавіка і цягнецца да канца верасня, а затым на паўгода настае непраглядная цемра. Але нягледзячы на такія суровыя умовы, у Арктыцы шмат жыхароў. Сапраўды, Кася, холаду не баіцца белы мядзведь, паўночны алень, пісец, воўк, арктычны заяц. Таксама аблюбавалі суровы паўночны рэгіён цюлені, маржы, касаткі, бялухі і вусатыя кіты. Але найбольш прывольна ў Арктыцы, я бачу, адчуваюць сябе белыя мядзведзі. Сапраўды, яны адны з буйнейшых наземных драпежнікаў у свеце. Калі белы мядзведь стане на заднія лапы, яго рост будзе каля 3 метраў. Ён упрэцца галавой у столь у звычайнай кватэры. Вось гэта волат! Нягледзячы на працяглую зіму, у спячцы час яны не бавяць. Мядзведь і не кладзецца ў спячку? У бярлозе зімуюць толькі мядзведзіца з медзведзянятамі. Як толькі крыху падгадуе дзетак, усе разам пакідаюць бярлогу. Мядзведзяняты застаюцца побач з матуляй на працягу 2 гадоў. А яшчэ белыя мядзведзі падарожнічаюць на дрейфуючых крыгах. Так, Глеб, ледзяныя крыгі яны выкарыстоўваюць у якасці паляўнічых платформ. Так зручней высачыць цюленя. Эх, каб белыя мішкі не былі драпежнікамі, цаны б ім не было. Але я разумею, што ў Арктыцы на марозе гародніна не расце, а есці хочацца. Чакаючы цюленя, мядзведзі могуць заставацца нерухомымі над палонкай некалькі гадзін. А нюх у белага мядзведзя настолькі моцны, што ён можа пачуць пах здабычы за некалькі дзясяткаў кіламетраў. І плавае ён добра, вы толькі паглядзіце. Вада яго родная стыхія. Мядзведь можа праплысці каля 100 кіламетраў у пошуках ежы без адпачынку. А нырнуўшы можа правесці пад вадой больш за 2 хвіліны. Навуковая ж назва белага мядзведзя – марскі мядзведь. І не дзіва, белыя волаты больш часу праводзяць у вадзе ці каля арктычнага ўзбярэжжа, чым у сярэдзіне кантынента. Моцныя, разумныя і хітрыя мішкі, але жывуць у такім няўтульным і халодным месцы. Чаму яны не дадумаюцца перабрацца ў цёплы сонечны рэгіён? А навошта? У іх тоўсты пласт тлушчу, які цудоўна захоўвае цяпло. Ім зусім не холадна. На працягу тысячагоддзяў белыя мядзведзі блукалі па шырокай і некранутай Арктыцы. І былі яны сапраўднымі гаспадарамі, бо сярод звяроў ворага ў іх няма.
Толькі раставанне лёду і дзейнасць чалавека ў Арктыцы вельмі азмрочваюць жыццё белым мішкам. Ой, няхай бы і далей яны адчувалі сябе гаспадарамі Арктыкі. Падтрымліваю, Кася. Я таксама. А мы вяртаемся з Арктыкі ў нашы родныя мясціны, дзе мяккі клімат і апошні дзень каляндарнай зімы. Ура! У гасцях добра, а дома лепш. Ой, а калі б яшчэ і мульцік паказвалі? Мультфільм, сябры. Адпачылі, сябры? Вядома, Лесік. А зараз што прапануем дзяўчынкам і хлопчыкам? Не толькі дзяўчынкам і хлопчыкам, але і табе, Глеб, мы прапануем. Вы нешта задумалі, Кася? Мы з Лесікам загадзя падрыхтавалі Сюрпрыз! Сюрпрыз? Так, будем знаёміць цябе і нашых гледачоў са сціплымі і палахлівымі істотамі, якія лічаць за лепшае пазбягаць сустрэч з чалавекам і заўсёды ад яго хаваюцца. Вось як? А як жа вы з імі мяне пазнаёміце? Шапка-невидимка табе не спатрэбіцца. Мы з імі дамовіліся. Як? А гэта наш сакрэт. Ад цябе і тэлегледачоў патрабуецца толькі зручна ўладкавацца і ціхенька сядзець. А ўсё астатняе мы зробім самі. Гатовы? Гатовы. Знаёмцеся! Гэта цеця Рук. Наш з Лесікам зямляк. Знешне нагадвае глушца, але меншы за яго. Калі некаторыя з вас, сябры, параўнаюць цецярука з пеўнем, а цяцер з курамі, то вы ў нечым будзеце мець рацыю, бо цецярукі з атраду курападобных. Цяцеры, як і хатнія куры, бурыя, з рудым ці шэрым адценнем. Сціплыя дзяўчынкі, праўда? Так, чаго не скажаш пра цецярука? Зірніце на яго, колькі гонару. О, ён не быў у фраку, чорнага колеру з фіялетавым адценнем. А белыя пёры, аздабленне на крылах і хвасце заўважылі? Ну, франт, не менш. Згодны. І вы спытаеце, няўжо гэты фанабэрысты цецярук з ярка-чырвонымі кольцамі вакол вачэй у выглядзе броваў палахлівы? Настолькі палахлівы, што ледзь пачуеш шорах, хаваюцца ў кусты ці становіцца на крыло і бывай. Неверагодна, але факт. Цецярук такі. Дзе ж яго можна ўбачыць краем вока, калі атрымаецца падкрасціся цішком? Раскрыю сакрэт. У нашай краіне цецярукоў можна заўважыць у паўночна-ўсходніх раёнах і цэнтральнай частцы Палесся. Цецярук выбірае мясціны, парослыя бярэзнікам, алешынай ці асінай, а таксама ускраіны мохавых балот. Калі побач будзе поле са збожжавымі, цудоўна. Зярняты пажаданы ласунак для цецярука. А не будзе збожжавых? Цецярукі перажывуць. Улетку ягады, не горшы варыянт прысмаку. Суніцы, буякі, ажыны. Ай, птушкі з радасцю імі пажывяцца, а таксама кветкамі і насеннем раслін. Увосень цецярукі шукаюць ежу ў высокай траве. Там птушкі адчуваюць сябе ў бяспецы. Часам яны выбіраюцца на ўзлесак, аддаючы перавагу бярэзніку. А што ж робяць цецярукі ўзімку, калі студзёна і голадна? Не хвалюйцеся, яны знаходзяць, як пратрымацца да вясны. Ужываюць хваёвыя шышкі, ягады ядлоўцу, не грэбуюць пупышкамі бярозы, асіны, вярбы і алешыны. Значную частку жыцця цецярукі праводзяць на зямлі, аднак узімку кормяцца на дрэвах. Як вы заўважылі, цецярук асцярожны і прадбачлівы. У яго выдатны слых і зрок. Гэта дапамагае яму ратавацца ад драпежнікаў і ад чалавека са стрэльбай. Калі птушка адчуе небяспеку, шорах ці скрып снегу, адразу ж адлятае на вялікую адлегласць. Палёт у цецярука хуткі і энергічны. У халоднай снежнай зімы цецярукі хаваюцца пад снегам, утвараючы там тунэль з камерай на канцы. Па зямлі яны бегаюць хутка, як хатнія куры. Вас цікавіць, які ў іх голас? Розны, скажу я вам. Цяцеры, дзяўчынкі, кудахчуць, як куры.
А фанаберыстыя цецерукі звонка мармычуць. Калі ж расхвалююцца, глуха крычаць. Пачуць цецерукоў звычайна можна вясной, падчас такавання. Астатнюю частку года яны маўклівыя, бо празмерна асцярожныя. Што ж, цецерукі, прыемна было пазнаёміцца. Дзякуй вам, Кася і Лесік, за такую рэдкую магчымасць убачыць такіх скрытных птушак. І мы рады, што атрымалася наладзіць сустрэчу. А зараз, сябры, давайце глядзець мультфільм. Што ж, сябры, надышоў час развітвацца. Цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі! Вясёлага і шчаслівага! А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!